Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. В эфире черговый выпуск радиопрограммы Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном я автор и ведущий, журналист Михаил Болсун. Есть люди, вартые быть героями книг и кинофильмов. На мой погляд, Сергей Павлович Купцов з таких. Усё яго жыццё – гэта злітак ратнай мірнай працы, мужнасці, празаічнасці будняў і ўдумлівых імгненняў журналісцкай творчасці. Апрача дзіцячых гадоў у вёсцы Хохла Будакашалёўскага раёна і вучобы ў горвальскай сямігодцы ў Рэчыцкім, яго лёс цесна звязаны з Гомелем. На пачатку 30-х токар завода «Рухавік рэвалюцыі», пазней ён называўся «Струмаўталінія», ударнік першай пяцігодкі, удзельнік будаўніцтва шклозавода ў Касцюкоўцы, актыўны рабкор перыядычных выданняў, штатны супрацоўнік газет «Палецкая праўда» і «Жалездарожнік Беларусь». Падчас вайны арганізатар і кіраўнік падпольных груп, першы сакратар гомельскага падпольнага гаркома ЛКСМБ, намеснік камісара па камсамолу партызанскай брыгады бальшавік. І ўсё гэта ён, малады, няўрымслівы, бясконца аддадзены справе Сергей Купцов. Пра кожны этап яго жыцця можна расказваць шмат. У мяне ж сёння задача больш сціплая. Пазнаёміць вас з працай Сергея Павловича у Гомельскім камітэце па радыёфікацыі і радыёвяшчанні. Упершыню ён быў залічаны сюды рэдактарам грамадска-палітычных перадач яшчэ ў 1938 годзе. І нават калі пачалася Вялікая Адчынная, Сергей Павлович некаторы час заставаўся на гэтым пасту. У ліпені і пачатку жніўня 41-га, калі штодзённа грымелі баі на подступах да Гомеля, абласное радыё не спыняла работу, клікала насельніцтва на барацьбу з ворагам. Калі ж Гомель быў захоплены фашыстамі, супрацоўнікі радыёвяшчання пайшлі на фронт і ў тыл працягваць барацьбу. Да 26 лістапада 43 года вёў яе і Сергей Павлович. А вось я гартаю яго пасляваенны архіў і знаходжу шмат цікавага. Напрыклад, выпіску загада камітэта па радыёфікацыі і радыёвяшчанні пры Савеце народных камісараў БССР ад 5 мая 1944 года. Аднавіць Гомельскі абласны камітэт па радыёфікацыі і радыёвяшчанні. А праз 10 дзён новым загадам Сергей Павлович Купцов быў залічаны яго першым пасляваенным старшынём. І праца новага кіраўніка пачалася з пошукаў памяшкання для камітэта, фарміравання штата, абсталявання студыі. Горад быў дашчэнту разбураны. Камітэту быў адведзены адзін пакой памерам 4 квадратныя метры ў памяшканні радыёвузла. Людзі прыстасоўваліся на сталах, збітых з дошак ад снарадных скрынь, працавалі па-франтавому. 3 супрацоўнікі камітэта разам са старшынёй літаральна бегалі па гораду, збіралі матэрыял, на хаду рэдагавалі, ад рукі перапісвалі, а потым са студыі перадавалі па радыётрансляцыйнай сетцы. Форма перадач – апошняе паведамленне на 20-30 хвілін. Усе сілы на разгром ворага, з попелу адродзім родны Гомель. Гэтыя заклікі не пераставалі гучаць у эфіры. Амаль паўсюль, як і да вайны, былі адноўлены пункты калектыўнага слухання. Працавалі карэспандэнцкія пасты. Ужо ў канцы 44-го года ў гарадах і раённых цэнтрах было 12 радыёвузлоў. Гомельскае радыё вяло трансляцыю па правадах на працягу 1 гадзіны 20 хвілін у суткі. За ўсім гэтым нястомная праца невялічкага калектыву радыёкамітэта і яго старшыні Сергея Купцова. А якая была абстаноўка тады, у 44-м, сведчаць хаця б вось гэтыя дакументы. Пастаянны пропуск выдадзены Купцову ваенным камендантам горада Гомеля на дазвол хадзьбы ў горадзе ў начны час і талон на права праезду яго на вайсковых аўтамабілях у Жлобін, Свяцілавіча, Рэчыцу, Церахоўку, Добруш.
Нягледзячы на цяжкасці, Сергей Павлович за кароткі тэрмін змог арганізаваць радыёвяшчанне належным чынам. Не мінула і года, як яго ўклад быў высока адзначаны. У лютым 1945 года за дасягнутыя поспехі ў справе аднаўлення і развіцця радыёвяшчання ў Беларускай ССР Сергей Купцов быў узнагароджаны ганаровай граматай Верховнага Савета БССР, а праз 4 гады ордэнам знак пашаны. До 1952 Сергей Павлович узначальваў аблрадыёкамітэт. Гэта быў найцяжэйшы перыяд аднаўлення Гомельшчыны пасля вайны. У важнейшую справу унеслі свой уклад і радыёжурналісты. Прыкладам для іх быў старшыня. Апрача асноўных абавязкаў ён выконваў іншыя. Вось яшчэ адзін загад. Абавязкі корэспандэнта радыёкамітэта пры Савеце народных камісараў БССР па Гомельскай вобласці з 1 чэрвеня 1945 года ускласці на старшыню аблрадыёкамітэта Купцова, абавязаць яго перадаваць штомесячна ў рэспубліканскае радыё не менш 20 корэспандэнцый. Можна толькі ўявіць, якая дадатковая нагрузка легла на плечы Сергея Павловича. Аднак і тады, і пазней, калі працаваў старшынёй выканкама цэнтральнага раёна горада Гомеля і калі 15 гадоў узначальваў аддзел у абласной газеце «Гомельская правда», ён не шукаў лёгкіх шляхоў, заўжды быў у гушчыні жыцця. Як пазаштатны корэспандэнт актыўна супрацоўнічаў з газетай «Савецкая Беларусь», «Белта», рэспубліканскім радыё, часопісам «Вожык» і іншымі выданнямі. Ужо будучы на пенсіі, арганізаваў электронна-светлавую газету «Вечерні Гомель» і выпускаў яе больш 10 гадоў. За заслугі ў гады Вялікай Адчыннай вайны і ў мірны час Сергей Павлович узнагароджаны 3 ордэнамі і 11 медалямі, 3 граматамі Верховнага Савета БССР. Яму ў 1997 годзе было прысвоена званне ганаровы грамадзянін горада Гомеля. Доўгае, змястоўнае жыццё пражыў гэты чалавек. 24 лістапада 2001 года яго і стала. Сённяшнія гомельскія радыёжурналісты працягваюць справу Сергея Павловича. Вось і заканчваецца час нашай сённяшняй перадачы. Напрыканцы яе хачу выказаць удзячнасць дачцэ Сергея Павловича Купцова, Ніле Сергеевне, за аказаную магчымасць пазнаёміцца з архівам яе бацькі. Чакаем вашых водгукаў і прапаноў. Пішыце 246 050 Гомель, Пушкіна 8 або тэлефануйце 77 61 16. На гэтым я, Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго вам найлепшага, да новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.